Мае дарагія парафіяне і слухачы сённяшняй пропаведзі ў інтэрнэце. Святы Павел, апостал, у пасланні да галатаў абвяшчае вось такую праўду. Паслаў Бог свайго Сына, народжанага ад жанчыны, каб адкупіць тых, хто падлягаў закону, каб мы атрымалі усынаўленне. А паколькі вы сыны, Бог паслаў у вашыя сэрцы Духа свайго, Сына, Духа свайго Сына, які ўсклікае Абба, Ойча. Таму ты ўжо не раб, а сын. А калі сын, то ты спадкаемца Божий. Вось правда, которой мы, дорогие браты и сестры, и мужчины, и женщины, усе повинны жить и поглублять у себе гэтую свядомасць Божага дзяцінства. Сёння, калі Касцёл перажывае ўрачыстасць Святой Багародзіцы Марыі, я хацеў бы разважыць, як Гасподзь мудра і пяшчотна аднёсся да чалавецтва, калі даў нам Марыю і калі праз Марыю паслаў нам свайго Сына. Бог мог выбраць сабе зусім іншы шлях адкуплення. Што для Господа прыдумаць іншы план збаўлення? Але Ён выбраў звычайны, чалавечы. Канешне, не ў звычайны спосаб, таму што мацярынства Багародзіцы ніякім чынам не звязана з чалавечай прыродай. Мацярынства Багародзіцы абсалютна з'яўляецца Божым дарам, моцаю Духа Святога яна зачала. Усвядомите себе, мои дорогие, это великий цуд. Материнство Богородицы – абсолютный дар и цуд Божьей любови. Мария зачала под своим сердцем дитя моцаю Духа Святого. Мужчина у гэтым не удзельнічаў. Сам Бог, сам Отец и Створец, и Створца свету, моцаю Духа даў жыццё. Езус быў зачаты пад сэрцам Марыі моцаю Духа Святого. И таму мацярынства Марыі і ёсць называемое мацярынство Богородицы. Бога родила. Як чалавек можа радзіць Бога? Не? Так Бог захацеў, што Яго Слова, адвечнае Слова, Яго Сын, праз Марыю прыходзіць да нас і прымае нашу натуру. Вы уяўляеце, якая это великая Божия любовь? Бог уваходзіць да нас. Як святы Ян Апостол кажа, это не мы полюбили Бога, але Бог нас полюбіў і паслаў свайго Сына. І вельмі важна, каб мы усведамлялі сабе, што нашае Божае дзяцінства, яно павінна рэалізавацца пад сэрцам Марыі, так як гэта было ў дзіцятка Езус. Езус 9 месяцаў знаходзіўся пад сэрцам Багародзіцы. Там фарміравалася яго асоба, чалавечая асоба. Ён быў Бога-чалавек. Две прыроды ў Хрыста, чалавечая і божественная. Асоба Божия,
кажем, да? Иисус – это особа Божия. Але гэта Божая особа фарміравалася пад сэрцам чалавека. Марыя сваім мацярынствам, сваёй любоўю, сваёй няспыннай апекай выхоўвала пад сэрцам Божае дзіця. А потым ад нараджэння у Назарэце, як сённяшняе Евангелие нам апавядае, дзіця знаходзілася пад апекай Марыі і Юзефа. Божае дзіця знаходзілася пад апекай Марыі і Юзефа. Марыя выхоўвала Божага Сына. Яе мацярынства, звычайнай жанчыны, мацярынства стала мацярынствам Божым. І таму, калі мы, як дзеці Божыя, асаблівым чынам, мае дарагія, возьмем сабе Марыю як нашу маму, і будзем пад яе сэрцам выхоўвацца як Божыя дзеці, то абсалютна не згубім наша дзяцінства. Разумееце? І калі ты будзеш пад апекай Марыі, то ніколі не страціш гэтага дзяцінства. Езус знаходзіўся пад апекай Марыі да адпаведнага часу, а мог сабе абсалютна быць незалежным, але знаходзіўся пад апекай Марыі і Юзефа у сям'і Назарэта. Это цудоўная рэч, усведомите себе, насколько это важно. Поэтому я хотел у первый день Нового года, и то, что казал на початку Святой Мши, каб вы присвятились себе и свою семью опецы Маці Божией и трымаліся Марыі кожны день, не адыходзілі ад яе. З-пад яе апекі нікуды не адкланяліся. І тады яна дапаможа кожнаму з нас рэалізаваць Божае дзяцінства. Мы тады вытрымаем, каб не згубіць яго. Паглядзіце, як святы Павел кажа, яшчэ раз вяртаюся да гэтага чытання, паслання да Галатаў. «Паколькі вы сыны, Бог паслаў ваше сэрцы Духа свайго Сына». Марыя была перапоўнена Духом Святым. Мы Марыю называем полная ласки. Она была перапоўненая Духом Святым. И яе мацярынства рэалізавалася ў Духу Божым, пастаянна ў Духу Божым. У Евангелии сказано, Марыя разважала усе словы Божыя ў сэрцы сваім, і яе мацярынства, яно пастаянна было пад памазаннем Святога Духа, пад Божай апекай. Злы дух не мог ніякім чынам дакрануцца сэрца і свядомасці Марыі. Яна пастаянна была пад апекай Духа Святога, яна пастаянна была пад абаронай Божьей. Разумееце, якая веліч Маці Божай? Калі ты будзеш пастаянна трымацца Марыі, калі ты будзеш знаходзіцца пад апекай Богородицы нашай, то ты пастаянна будзеш знаходзіцца пад апекай Духа Святога. Марыя будзе трымаць сябе пад апекай Духа Божага, і злы дух не будзе мець улады над табою. А мы слабыя людзі, наша дзяцінства Божае не можа рэалізавацца без Божай дапамогі. Калі мы назираем катехизм, там есть такая правда веры. Ласка Божия нам необходная до избавления. Мои хорошие, мы сами по себе не здольные заховать Божьей ласки. Мы ее губляем. Мы падаем. Мы повторяем, что раз наши грехи, мы падаем. Але калі мы будем знаходиться под опекой Богородицы, мамочка нас заўсёды падыме. Яна заўсёды падыме. Яна не пакіне сваё дзіця лежачы, калі ты будзеш трымацца яе. Яна падыме, яна ачысціць цябе і скажа: «Сынок, дачушка, идем далей. Идем до дому Отца». Поэтому
Возьмитеся за руку Марии, возьмитеся за ее материнскую опеку. Будьте под плащом єєним неспинно. Кожний день думайте про Марію. Хоч один раз вітай Марія, але нехай з вуст ваших виходить кожний день. Не виходьте з-под опеки Богородицы. Я упевнений, что будучення Костела и будучення христианства – это марийное христианство. Это марийное. Коли христиане вернутся до Марии, то они вернутся до Божьего детинства. Сколько людей сгубило это детинство, сколько христиан, охрещенных у свете, але сгубивши детинство, и сатана, сбивая этот образ детей Божьих, и он робить бридким образ Божий. Поглядите, сколько уничтожил образов Божьих в людях сатана в сучасном свете. Потому что мы забыли про опеку Марии, мы забылись про ее великую миссию. Материнство Марии – это божественное материнство. И только под ее опекой мы можем реализоваться как Божьи дети. Поэтому вельми вас захочу, мои дорогие, как еще больше и лепше у нашем христианском житті мы трималися Маті Божої. Ружанець кожний день, хоть десятку, не? Хоть один раз вітай Марію, еще раз повторяю, але кожний день усвідомляй себе, что ты не сирота. Еще раз повторю те слово, опошнее слово сегодняшнее читание. Ты уже не раб. Ты не раб, а сын. Ты дитя. А коли дитя, то ты спадкоємца Божий. Разумеете, кожному з нас праз Єзуса Христа подаровано детинство Божие, праз которое мы унаследуем вечность. Небо, дом Отца – это то, до чего мы імкнемся. И каб гэтага не згубить, трымайтеся Маці Божией. Пресвятая Богородица, Твоему беззаганному сердцу я доверяю на початок Нового года нашу Хлибоцкую парафию, усе наши семьи, и особливой опецы Твоей просим. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословлен плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Маті Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь.